Всім прывітанне, мы ў жывым эфіры Еўрарадыё і зараз пагаворым пра агучку. Ну, тут не было таўталогіі, але будзем гаварыць пра агучку сусветных шэдэўраў кінематографа. Ох, на беларускую мову. Ёсць статыстыка. Студыя «Гаварун Бай» агучыла па-беларуску 38 кінастужак, амаль 90 серый мультфільмаў з 6 мультсерыялаў. І зараз хлопцы рэалізуюць маштабны праект. Гэта серыял «Вядзьмар». Ну, усе, я думаю, чулі, а некаторыя ўжо і глядзелі найхутчэй па-руску, ну ці па-ангельску, з субтитрамі ці без. У нас у студыі зараз два чалавекі. Гэта Павел Бычкоў з «Гаварун Бай». Прывітанне, Павел. Прывітанне. І Александр Шумскі з МТГ «Рэзервацыя». Прывітанне, Александр. Менавіта вось гэта, як мы высветлілі тут перад эфірам, кааліцыя, капрадукцыя, кааперацыя і займаецца перакладам «Ведзьмара». Не перакладам, а пераагучваннем «Ведзьмара». Ну, першае пытанне ў мяне для Александра. Што такое МТГ? Яго мы высветліць не паспелі, таму вырашылі перанесці ў жывы эфір. Ну, гэта насамрэч такое даўняе пытанне. Вось, калі мы недзе ў 2005 годзе збіраліся першы раз. 2005 Так. Вось. Мы падумалі, трэба назва, вось прыдумаю назву. Рэзервацыя гэта з песні «Deviation», еўрапейскія апачы. Вось. Ну, я падумаю, ну, неяк мы ж сур'ёзная кантора, все ж ты 3 чалавекі, трэба, ну, там розныя там ТТА, там інкарпорэйтэд, і мы просто падумалі, што трэба нейкі літары дадаць. МТГ. Ну, а як дадалі б МТЗ. Нет, ну, МТГ гэта... Мінскі трактарны завод «Рэзервацыя». Вы гэта расшыфроўваеце? Гэта расшыфроўваецца. Ну, ёсць некалькі версій. Ёсць гэта або маладзёжная творчая грамада, або мясцовая тэрарыстычная групоўка. Давайте без тэрарызма. Няхай сабе мы ў жывым эфіры. Мы ні да чого не заклікаем, толькі для пераагучвання фільмаў на беларускую мову. Пагаварылі. Все, ўжо едуць на нас, мне здаецца, тэрарыстычная групоўка. Так, ладно, давайте лепш у Павла. Наступнае пытанне Павла задам. Павел, ну вот пытанне грошай. Колькі каштуе агучыць фільм па-беларуску? Колькі на гэта трэба грошай? Цікаўлюся не проста з празнага інтарэсу. Зараз ідзе краўд-кампанія на пераагучку, уласна кажучы, «Ведзьмара», і вы там просіце даволі шмат. Мне здаецца, 7700 рублёў. Ну, грубо кажучы, 8000. 8000. На сайце Талака ідзе гэтая краўд-кампанія, і што мяне здзівіла, 5000 з паловай ўжо сабрана. Мне здаецца, што на Талаце за апошні час это адна з самых паспяховых краўд-кампаній. Нешта я хацеў задаць пытанне, а сам все... Пра грошы. Ну вось, колькі каштуе агучыць такі паўнаметражны фільм? Насамрэч, паўнаметражны фільм, вось неяк у нас ужо некалькі гадоў ідзе такі кошт каля $500, як фізічнай асобы мы робім фільм. То бок гэта насамрэч невялікая сума. Гэта уваходзіць пераклад, то бок стварэнне субтытраў, укладка гэтых субтытраў, запіс галасоў дыктараў. Ну, мы звычайна там, на гэтую суму гэта звычайна 2 галасы. Мужчынскі і жаночны голас. Гэта такая класіка сусветная. Светная класіка, это мужчынскі голас за ўсіх, які чытае. Вось гэта класіка, ну ладно. Беларуская класіка, мужчынскі і жаночны. Ну, звядзенне, уласна, і рэліз фільма на той ці іншай платформе, да якой была дамоўленасць. Бок увесь як бы пакет. Так, то бок. Ну, насамрэч, мне здаецца, што гэта такая невялікая сума, таму што шмат хто той же самы закадр робіць і вышэй, і шмат... Што такое закадр? Гэта нейкія ваши канкуренты? Не, закадр гэта ўсё маецца на увазе закадравае агучванне, то бок не дубляж, калі арыгінала ўвогуле не чуваць, а накладваецца паверх арыгінальнага голаса. Ну так, у трэйлерах «Ведзьмака» чуваць арыгінальныя рэплікі, то бок вы не імкнецеся патрапіць у вусны і... А не, тут вот, нарэшце цікавая фішка у «Ведзьмары», я так вот, калі праглядаў фінальныя версіі, так, у нас недзе адсоткаў 60-70 вуснай укладкі нават атрымліваецца, хаця гэта, ну, за кадр, ну, і гэта ўвогуле не ўласціва рабіць вусную укладку за кадру. Але просто у нас такая сур'ёзная папярэдняя праца ідзе над тэкстам перад запісам, што вось мы падбіраем так па таймінгу і атрымліваецца, ужо калі падбіраем па таймінгу, давайце спрабаваць. Ну, і прафесіяналізм. Ну, гэта у нас насамрэч больш
арганічна ўспрымаецца фільм. І вось чаму именно это за кадр, тому что мне падабаецца, калі чуваць арыгінал, тому что чуваць гэту арыгінальную акцёрскую гульню гэта класна. Так яно так спалучаецца і накладзены голас, і арыгінальны, і такое. Вось я калі сам гляджу, тут я нават не магу сказаць, на якой мове гляджу, там ці то англійская, ці то беларуская, так нейкая такая кашка, яна так вельмі класна заходзіць. А мне за кадр падабаецца тым, што я ўвесь час сумнеюся ў тым, што перакладчыкі нармальна перакладаюць нейкія жарты там, там, дзе сапраўды трэба нешта падабраць, напружыцца, каб дакладна перакласці. І, значит, можна паслухаць, што ўсё ж такі насамрэч сказаў гэты персанаж, нічога не шукаючы, вось проста тут адматаўшы крыху назад, да, і упэўніцца, дакладна ці недакладна, ці тут нехта ўсё ж такі нешта не то сказаў. Александр, вось былі такія навіны, што можна будзе гэтую беларускую стужку ведзьмара накласці нейкім чынам легальным ці напаўлегальным, наўпрост праз Netflix там і паглядзець, вось быццам бы гэта на Netflixе апублікавалі ведзьмара па-беларуску. Нешта такое я чуў. Як з гэтым увогуле, калі на Netflixе беларуская мова ўжо з'явіцца і вось займе свой пачэсны пасад між народамі? Глядзіце, пачну тады з канца. Насамрэч мы, як рынок, Netflixу ні разу не патрэбны, як, в прынцыпе, і Расія, бо хоць Netflix у нас у Беларусі прадстаўлены, што можна аплачваць, можна легальна. Так. Да. Вось. Але вось нават для расійскага рынку, расійскі рынок вялікі, Netflix прадстаўлены, по-мойму, гады ўжо 3, і дагэтуль там нават не з'явіўся расійскамоўнага інтэрфейсу. Але фільмы па-руску агучваюцца. Так, карацей. Мінулыя, літаральна год, а может, здаецца, у мінулым годзе на якраз перакладчыку набіралі для субтытраў. У Netflix там палітыка ўвесь час мяняецца, мабыць, што. Вось. А так, наконт таго, што вось пайшла такая хваля навін, што мы афіцыйныя перакладчыкі для Netflix, там як сказаць, я хоць эфір 18+, я не буду казаць, што наконт гэтага думаю. Я скажу, што беларуская журналістыка за апошні час вельмі ўпала. Дарэчы, вам вялікі рэспект, вы у нас адні з рэдкіх, хто з намі звязаўся. Вось з тых 15 ці які там інтэрнэт-рэсурсаў, які навіны апублікавалі, з намі не нам списывай стойкі, што там спутнік і онлайнік, по-моему, так? Вось. Вось. Так, астатнія ніхто там, вось, таму што яны там пісалі, чаго яны, адкуль... Насамрэч, ты сама кажы праўду, што паглядзець, сапраўды вы кажаце, паглядзець гэтага ведзьмара можна праз Netflix, таму што мы... Толькі праз Netflix. Мы паважаем аўтарскія... Іншыя, нелегальныя, конечно. Мы вось доўга-доўга з Адамам думалі, я вось, дарэчы, яго спакушаў на гэта месяцы 1,5 ці 2, вось, ён усё ніяк не пагаджаўся, я, дзякуй Богу, все-таки пагадзіўся. Адам гэта хто? Это творчы псевдонім. Так, ён Адам, а я Жан-Жак Руссо. Вось у нас такі Не падпольны... Ева, але... Ёсць у яго свая Ева. Дарэчы, сёння яна жалілася, што мы яе не запрасілі. Таша, прывітанне, ты заўсёды з намі. Маглі б запрасіць, у прынцыпе. Але ладно, будзе такая мужчынская тусовка. Давайте до Netflixа вернемся назад. Знаеш, мы перабілі Паўла, калі ён сказаў, што ўсё ж такі менавіта праз Netflix так, можна паглядзець. Там мы шукалі рашэнне, як каб нас не пасадзілі, ніхто до нас не дакалупаўся па аўтарскіх правах і знайшлі такое даволі, я лічу, элегантнае рашэнне. Мы зрабілі такую тэхнічную праслойку паміж намі і Netflixам, то бок субтытры і беларуская дарожка бярэцца ад нас, а ўвесь астатны відэаконтент бярэцца з самога Netflixа. То бок вы праз адмысловы плеер Тут есть адмысловы плеер, які легальна бярэ. Калі у вас ёсць падпіска на Netflix, і просто дадае дарожкі. Беларускі гук дадае. І там глупа было б, як бы это сказаць, толькі дзеля ведзьмака такую штуку зрабіць. Можна все, што заўгодна, мы якраз і рабілі такое рашэнне з замахам на будучыню. Ёсць у нас там думкі наконт далей
той же відэасервіс Амазона падключыць. Не толькі Netflix, Так, але так. і... Ну, тэарэтычна можна было б там хоць і HBO і Disney+, але яны ў нашым рэгіёне не вельмі прадстаўлены, папулярныя. таму пакуль няма сэнса з'явіцца, будзем думаць. Ну, напэўна, гэта такі з прыцэлам на серыялы, такое самае папулярнае з відэакантэнта. І тое, што у нас у Беларусі амаль не прадстаўлена. Калі фільмы збольшага некалькі сервісаў ёсць онлайн, можна паглядзець, то серыялы гэта такая пакуль што правал. І вось можна такім чынам паспрабаваць вырашыць гэту праблемку. Таму што серыкі, ну, насамрэч, гэта вельмі папулярныя ўсім, ва ўсіх сегментах, і моладзь там, і людзі старэйшага ўзросту. Ну, я меў на ўвазе, што можна і мультсерыялы, напрыклад, якія вы ўжо агучылі. Все, што загодна. Мы, у прынцыпе, і хочам зараз скантачыцца з тымі ж нашымі аматарамі, калегамі з аніме Бен, так яны? Ось. Анімешнікі. Анібел, так, вось. Яны там, па-мойму, таксама нешта перакладаюць, што прадстаўлена на Netflix, ну і закінуць іх, і ім прыемна, і нам таксама. Складана было распрацаваць, ну, прыдумаць і распрацаваць? Прыдумаць ўсё было проста, вось, распрацаваць, ну, вельмі доўга думае, з якога боку зайсці, як бы гэта рэалізаваць, бо... Цікава, а Netflix, ён ведае, што вось у Беларусі яго глядзяць па-беларуску, ну, каб яго паглядзець па-беларуску, трэба вось так вось крыху патанчыць з бубнам, да, і вось гэта ўсё спалучыць. І што хлопцы зрабілі гэта самі са сваёй ініцыятывы, ну, подзвіг не подзвіг, ну, але прынамсі ўклалі высілкі, там, грошы і ўсё такое. Мне здаецца, што яны маглі пацаніць. Ну, я думаю, они оценят, когда конкуренты им напишут, что такое отбылося. По сутности, ведаете, что можно сказать? Что по сутности те ведая Netflix, что в Беларуси их бесплатно рекламуют. Что есть Беларусь, да. Что есть Беларусь, и в Беларуси их бесплатно рекламуют. Это все ж таки только легальный доступ, и только легальный шляхом можно это все поглядеть. Ну да, есть такая проблемка, например, YouTube не хочет ведать, что есть такая Беларусь, особенно от России, да, и мне здаецца, что для таких гигантов это может быть такой больш-менш агульнай праблемай. Ёсць згадка на сайце Гаваруна, што ён легальна працуе з сервісамі Мегого і Вока. Агучвае для іх. Ну, вось, наколькі складана было усталяваць, ну, вось такія сур'ёзныя юрыдычныя адносіны з гэтымі сервісамі, якія займаюцца контентам, упэўніць іх у тым, што беларуская мова ім патрэбная, ці наадварот яны прыйшлі да вас з нейкімі прапановамі, а дайце нам беларускі контент, каб вот ён у нас быў. Вось якраз з двумя гэтымі сервісамі былі два абсолютна розныя шляхі. Першым быў Мегого, мы просто выпадкова даведаліся, што ў іх з'явілася падборка з беларускімі фільмамі. Так, з беларускімі. Да, з беларускімі, менавіта, ну, загучаны па-беларуску. Ага. Табок, ну, гэта такая цікавая платформа, у іх практыкуецца такі момант, яны на адзін фільм даюць некалькі дарожак. То бок там ёсць азербайджанская, там літоўская, грузінская. У тым ліку я гляджу беларуская, гляджу і заўважаю, што раптам гэта нашы працы. Ну, все лагічна. Выбар-то не так-то і шмат. Я там з імі спісаўся, скантачыўся, кажу, ведаеце, у вас старыя працы, мы іх уже крышку паправілі, давайте перазальём. Ну, там выйшлі на аднаго энтузіяста, загадчыкі іх такі адразу: ой, там мы не верым у ваш рынок, таму што мы ўжо глядзелі, там вас будзе глядзець 33 чалавекі, і для нас гэта абсалютна невыгадна, там нерэнтабельна ўкладваць нейкія там грошы, інвестыцыі. І тады мы пагадзіліся, просто давайце такі пілотны праект запусцім на энтузіязме, то бок мы агучваць будзем самі сваімі сродкамі, а вы просто будзеце прадстаўляць на сервісе вось гэтыя дарожкі. І ведаеце, так, ну, быў такі класны выхад. Напрыклад, мы выпусцілі адзін мультфільм там пад калядай. Ён там правісеў, на жаль, за абмежаванне па аўтарскіх правах толькі месяц, але гэта быў такі выбух, просто столькі каментаў было, і людзі былі вельмі удзячныя, таму што на беларускам, ну, з'явілася на гэтым сервісе. Бок, у прынцыпе, ўсё ж такі людзі ацанілі. Да. Ну і зараз
У нас таксама была яшчэ не так давно у снежні інфакампанія у падтрымку, як бы мы хацелі паказаць Мегого, што у нас все-таки цікава людзям глядзець менавіта онлайн на беларускам. Мы там агучвалі трэйлеры і там пыталіся іх спрабавалі неяк іх разварушыць Мегого. Вось. І ёсць такія прамежкавыя вынікі, напрыклад, беларускі офіс у Мегого. Яны з намі звязаліся і сказалі, што нам гэта цікава, давайте паспрабуем, але мы абмежаваныя, таму што рашэнне прымаецца ў цэнтры ў Киеве, і вось яно ўжо другі месяц прымаецца, пакуль ніяк не прымецца. Ну, добрая навіна, у Мегаго есть беларускі офіс для мяне. Дрэнная навіна, што ўсё ж такі... Дзякуй за тое, што все-таки беларускі офіс разумее, што па-беларуску тут зараз гэта ў трэндзе. Все ж таки ўсё вырашаецца ў Киеве, але з іншага боку добрая навіна, што не ў Маскве, таму што стаўленне да беларускай мовы ў Маскве падаграецца зараз яшчэ і такой прапагандай пра тое, што ў Беларусі падымае галаву нацыяналізм, і у кавярні это ўсё адбываецца дыялог. Я вось ужо ўсё чакаю тут лірычнае адступленне, калі хто-небудзь прыйдзе ў кавярню беларускую, скажа: дайце мне, пожалуйста, чаю, а яму прадавачка скажа: я не разумею, што вы просіце, паўтарыць па-беларуску, у нас дзе дзяржаўныя мовы. Я говорите на нормальной мове. Он: что, чаю? У вас нет чаю? Дайте мне книгу жалоб и предложений. Вось. Ладно, это так было просто. А с ВОКом? С ВОКом наадварот. С ВОКом был наадварот, да. Год яны пачалі актыўна на нашым рынку гэты сектор развіваць, малайцы. І яны просто самі збіралі ўсе наяўныя беларускія агушкі, якія можна зрабіць. Таму што насамрэч прац шмат, людзі рабілі тое, што ім падабаецца, а вось з боку аўтарскіх правоў у ім было складана нешта гэта ўсё выкласці. Тое, што яны змаглі, вось некалькі нашых прац у іх там вісела. Слухайте, я вось зразумеў так, што все пачынаецца з таго, што нехта збірае нейкую бібліятэку беларускіх агучак для фільмаў. Ну, там і на Мегаго вы наткнуліся там выпадкова, і Вока вот пачаў сабраць. І усе разглядаюць як аб'ект аўтарскага права фільм, а вось тое, што ваши агучкі, гэта ваши агучкі, як бы, але іх вот все збіраюць як бы просто так. Ну, это мы типа колекцию збіраем адтуль. У онлайн-эфіры есть такая распаўсюджаная практыка, таму што ліцэнзуецца ў асноўным відэашэраг. Аўдыо у асноўным не, гэтым піратаў вылічаюць, наколькі я памятаю, у асноўным менавіта па гуку. Ну вось, гэта прасцей просто аналізаваць гук, чым відэо. Ладно. То бок на вашу працу немагчыма, я не ведаю, запатэнтаваць, абараніць аўтарскім правам, бяры хто хоча. Напрыклад, фільмы мейджор-лейблаў, яны, калі, напрыклад, там у рэгіён РУ, у які ўваходзіць Беларусь, яны дасылаюць сюды копію фільма, яны самі адразу выконваюць лакалізацыю, і гэта 99,9% гэта руская мова, а беларускую нават ніхто не разглядае. Таму, калі ты хочаш нешта беларуску пабачыць, ты пачынаеш: мы можем і мы хочам, вось як з ведьмаром. Чаму мы зрабілі? Выратуй. Таму што мы хочам, і мы, в прынцыпе, упэўнены, што можам гэта зрабіць класна. І мы робім гэта класна. Александр, так. Ізноў пытанне пра грошы, цяпер пра краўд-кампанію. Вот гэтая сума касмічная. Мы ўжо зразумелі, што агучыць паўнаметражны фільм адзін сярэдні беларус можа на адзін сярэдні заробак. $500 прывычала такая сума. А у вас на Ведьмара 500. Чароўна, да. У нас у Беларусі ўсё на 500 кросіцца. Да, а вы збіраеце больш за 7 тысяч рублёў, 8, да? Это больш за 500. Куды ідуць грошы? Да, вось куды вы іх траціце, і яшчэ раз павядзіце заадно, што атрымаюць людзі, якія там падаруначкі, для тых, хто ахвяруе грошы на беларускі пераклад Ведьмака. Глядзіце, адразу колькі там 7-8% забірае сама краўд-платформа. Ужо немалая сума. Як ім пашанцавала. Вось. Плюс падатак пасля сумы, якая без падатка ідзе. Так. Плюс яшчэ, што б там не казалі, крыху губляюцца грошы у самім працэсе ахваравання, то да нас адразу не все даходзяць, там вебмані крышку забірае. Вось. Плюс все-таки мы людзям абяцалі там, в залежнасці ад таго, колькі яны ахвяруюць там, або ключы для гульні Легенда Айзенвайда, таксама мы ў свой час перакладалі, вось.
яе, ну і таму чаму б не скарыстацца, вось, і парадаваць людзей. А таксама кніжкі, вось, што першая кніга з цыкла пра ведзьмара, што Кацярына Мацяеўская прыкладала і што выдавецтва Янушкевіча выдавала. Вось мы таксама людзям нават з аўтографам перакладчыцца. То бок, у На прынцыпе, самі падарункі, ну, грошы адкуль бяруцца? Так. Ну, мы з гэтай сумы бяруцца грошы на падарункі, і гэта трэба купіць, ну, і... Ну, вось, ну, нават зараз, калі так прыкінуць матэматычна, колькі там кніжка, па-мойму, 25 рублёў каштавала, а вось, на бягучы момант, па-мойму, 20 кніжак уже трэба аддаць. 25 помножаем на 20, уже 400 рублёў. 500 ужо, вось, колькі тут ужо так вось. ну ясна, проценту 25 сыдзе на падаткі і транзакцыі, Да, і недзе вось куча грошай і заходзіць з гэтай сумы на падарункі, я засталося, в прынцыпе. Так, плюс яшчэ гэта, ну, такі сакрэт пальшынэя, што мы тут з намі пасупрацоўнічаў Алесь Чумакоў са Старога Ойсы, плюс яшчэ у нас будзе невялічкі сюрпрызік, таксама будзе запрошаная Золка. Вось, я не мог не адмовіць таму чалавеку. Вось. Бо ён таксама ў рэзервацыі. Калі хто сочыць за намі... рэзервацыі, не перажывайце. Калі нехта сочыць за нашымі за нашай актыўнасці з часоў танчыкаў ўжо маглі зразумець, хто гэта будзе. Вось. Таму мы ўжо... З танчыкамі у мяне толькі адзін музыка звязаны ў галаве. Але ладно. Ну, ён такі. Да. Дарэчы, пераб'ю пра Чумакова. Да? Класны абсалютна кліп. Ну, песня, кліп, все там гарманічна. Кавер, хацеў я паставіць яго, але на ўсялякі выпадак вырашыў не ставіць, таму што ізноў аўтарскія правы. Мне здаецца, што YouTube можа і прыглушыць крыху наш відос, калі там прагучыць якая-небудзь не такая песня. Вось, але тым не менш днямі з'явілася версія Алексея Чумакова, гусляра музыкі Старога Ольсы, з той самай песняй пра ведзьмара і дукат у беларускім варыянце, які перакладам займаўся Сяржук Сакалоў-Воюш. Мне здаецца, так. Вось, і гэта прагучала вельмі і вельмі крута. Вось, мне хацелася б, каб усе даведаліся про то, што тут у Беларусі робіцца такая праца, да? Што ёсць класны кавер, што ёсць класная агучка, няхай сабе двума галасамі, але там 60-70% трапляе ў вусны. Што тут прыдумляюць спецыяльныя прылады, каб легальна глядзець з ёй Netflix, таму што сам Netflix нешта не чэшацца, да? Ну і Беларусь гэта цікава, чаму? Ну вот, можа, я не І ведаю. адбываецца гэта ўсё самае галоўнае, там не нейкімі там фондамі, камерцыйнымі канторамі, рагай капыта, а ўсё на плячах энтузіястаў, таму што, ну, больш гэтым асабліва ніхто не хоча займацца. Ладно, таму даводзіцца нам самім. Жыць там можна ўвогуле з агучкі беларускіх фільмаў? Ці у вас як у беларускі з агучкі фільмаў на беларускую мову, да? Ці вы як беларускія музыкі, адзін там працуе на заводзе лядоўняў, іншы там, а па вечарах збіраюцца на рэпетыцыю, ну вот і тады яны музыкі. Ну, глядзіце, ну, тут, у асноўным, канешне, гэта проста хобі ва ўсіх. У нас праект, наш рэдактар, перакладчык. Рэдактар ваш працуе на Еўрарадыё, не будзем таксама тут хаваць. У нас толькі падфарцовыя. Да, падфарцовыя, па вечарах ён, да. І для большасці людзей гэта хобі, проста такая аддушына, ім цікава гэтым займацца. А для мяне, напрыклад, зараз гэта асноўны занятак, я фактычна з гэтага жыву. Вось калі ёсць праца як-небудзь жыву яшчэ крыху, калі няма, тады даводзіцца там не то, што там баксаў няма, а там ужо прададзена ўсё, што можна. На мільянера Павел не падобны крыху, конечно, да. Ён такі сціпны мільянер. Саша Кавейка. Самыя багатыя людзі, яны так ужо без айфона ходзіць. Так, ну не магу не запытацца пра нейкія бліжэйшыя планы. Вось недавно, напрыклад, была цырымонія Оскар, там усе мы ведаем. Нас не запросілі. Ну, нас таксама, не перажывайце, але, канешне, мы ўсе глядзелі нейкімі пірацкімі шляхамі. Гэта ўсё, і вось, напрыклад, «Паразіты», да, стужка, якая зараз ва ўсіх на вуснах.
кролик Джорджа, да, который Так, аккуратно, у Беларусі крыху забаронены, але ну калі-небудзь мы навучымся спакойна ставіцца да нейкіх рэчаў. Ну той же самы Джокер, якому канешне больш, 1917, которому вообще сулілі вельмі шмат оскараў, але ну не так шмат ён узяў. Што-небудзь з гэтага мае сэнс, на вашу думку, да? Класная штука адбывалася. Вось паразіты яшчэ 3 месяцы таму мы амаль прабілі зрабіць на Мегого. То бок нам уже атрымалі дазвол зрабіць беларускую версію, і просто раптоўна праз дзень пасля гэтага атрымання прыйшла там нейкая там указівка іх новая, што не, беларуская атрымаецца, не будзем рызыкаваць. Не. То бок, ну, мы яшчэ не ведалі, што гэта будзе такі суперскі фільм. Щоб сказали, хлопцы, фільм атрымае Оскар. Ніякіх жартаў нельга. Ну. Вось, і мы ледзь не зрабілі гэтых паразітаў па-беларуску. Блин, была бомба. Ну, таму што фільм атрымаў такую дадатковую раскрутку. З гэта яны яшчэ рванулі Оскару, можа нешта зменіцца. Ось, калі будзе асабліва нейкая лаяльнасць з боку нашага менскага офіса, магчыма, мы можам зрабіць гэты фільм. Ну, все астатняе. Вось увогуле, як вы выбіраеце, што агучваць, а што не? Як ідзе гэты працэс? Знутры вас ці хто-небудзь зверху кажа, агучце? Самае галоўнае проста, ну, гэта знайсці пляцоўку, дзе гэты фільм, як данесці да гледача. То бок, што гэта будзе? Хто можа зрабіць на онлайн? Гэта, напрыклад, па ліцэнзіі в контент-фрі, што можна нават на YouTube выкласці. Ці гэта строга, напрыклад, Мегого будзе? Ці якая-небудзь яшчэ там хто-небудзь звернецца? Ну, у гэта ўсё упіраецца, ведаеце? Ну, самыя крутыя фільмы... Мы там можам перакласці ўсё, што заўгодна. Галоўнае, як гэта да гледача дайсці. Самыя крутыя фільмы, канешне, контент-фрі лежаць не будуць. Ну, так. Ну, натуральна. Вось. Так, ну, а як выбіраецца? Хто да каго прыходзіць? Ну, напрыклад, калі мы з Мегого... Александр да Павла, ці Павел да Александра. Мы атрымлівалі нейкі спіс, і з яго ўжо там выбіралі там, на наш густ, што там, чтоб нашы людзі маглі зацаніць. Таму што і мы спрабавалі рабіць уже там усё, што загодна. І фантастыка, там, і крымінал, там, ну, і каб хоць паказаць людзям, што па-беларуску гэта крута і кульна заўсёды. Ну, Павел раней просто быў пабе абмежаваны тым, што легальнай платформы, дзе якая гатова супрацоўнічаць, якая можа прадставіць. Ну, а зараз цяпер іх дзве, і ў прынцыпе ёсць Netflix з бубнам. Так, і ў прынцыпе ёсць Amazon з бубнам. Таму вось... Магчыма, да, зараз будзе пацікавей, можа, што-небудзь. Вось, мабыць, калі назбіраем грошы на Ведзьмара, можам там наступным там пацаноў. Ну, вось вы сказалі, што з HBO гэта пакуль не працуе, я падумаў, што круто было б, канешне, серыял «Чарнобыль». Напрыклад. Так Чарнобыль ёсць, Вока рабіў, просто мы, дарэчы, з Ведзьмаром пайшлі ў такі добры ва-банк. Вока зрабіла беларускую агучку Чарнобыля, калі ўжо гэты нам серыял у свеце там жахнуў, калі там найлепшы серыял на НДБ, там колькі там 9,9% з 10. Вось. То бок яны бралі гатовы прадукт, плюс што Беларусь стабільна выстраіць, а мы з Павлом так, ну, паглядзеў трэйлер такой, ну, так, ну, то окей, і все мы верыць. Так, ось. Таму вось тут яшчэ такая праблема з тым, што або мы робім нешта, калі ўжо гэта так выстроена, і так тады, дарагія нашы беларусы, вы пабачыце навінку, якая ўжо даўно не навінка, вось, або мы загадзя выбіраем нейкі серыял, можам в будучыні так, ну, скажем, там, як Вядзьмар, ці там яшчэ нешта, ці там... Там, типа, нейкі там рэйтынг чакання высокі, так, можа неяк... А як можна вымераць гэты рэйтынг чакання, цікава? Вось те самы MBD, кінапошук, усё, там гэта адсочваецца, і, ну, даволі карысна можна. Ну, это датычыць нейкіх старых фільмаў ўжо сфарміраваных? Не. Той же самы Ведзьмар, вот колькі там на MBD зараз 8,5, здаецца? Ну, это даволі шмат. 8,6, так. Таксама шмат. Але перад гэтым ён быў яшчэ, рэйтынг чакання быў значна больш, там 96% чакала людзей гэты серыял. То бок, ну, вось механізм ёсць, ён гатовы. Механізм ёсць, і гэта добра. Над чым-небудзь, акрамя Ведзьмара, зараз вы працуеце? Ці працуе там Гаварун, ці працуе рэзервацыя? Ці Ведзьмар все сілы? Мы Гаварун паралельна з Ведзьмаром мы яшчэ мульцікі выпускаем на Ютубе. Мультсерыял «Папірус»,
Вот, перыядычна выпускаем па серыі. І плануем зараз яшчэ там адзін, а можа і не адзін серыял. Там насамрэч шмат працы праводзім па мульціках па-беларуску, чтобы можна было на Ютубе іх выпускаць і свабодна людзі маглі глядзець. Гэта таму што на Ютубе ёсць асаблівы рэжым для дзіцячага контенту, і ён лёгка даходзіць да... Вось гэта навінка ў гэтым годзе мне вельмі падабаецца, таму што ніякай рэкламы, ніякіх левых контентаў дзеці могуць, і бацькі могуць быць упэўнены, што калі гэта будзе мультфільм, то нічога дрэннага дзіця не пабачыць. Там ні алкаголя, ні там вельмі шмат непатрэбнай рэкламы робіцца, ну, па-беларуску менавіта, ну як вельмі шмат з таго, што робіцца па-беларуску, робіцца для дзяцей, мне здаецца, з абсалютна зразумелымі мэтамі, і зноў жа мы ўпіраемся ў тое, што хочаш паглядзець Ведзьмара па-беларуску, перакладзі сам, да, і перагуч. Хочаш, каб дзеці нешта па-беларуску глядзелі, там чыталі і гэтак далей, слухалі, да, зрабі сам беларускую агучку мульцікаў. Ну што, у прынцыпе, мне здаецца, што моя цікавасць все задаволеная. Вось, таму, хлопцы... Прабачце, а давайте мы падсумуем, а што ў нас у выніку з Ведзьмаром? Зараз крауд сабраў колькі там на амаль на 6 серый, 5,5 тысяч з 8 сабрана, і там нам яшчэ на 2 серыі трэба. Да, я хацеў бы сказаць, што там можна перабраць суму. То бок, калі сума дасягне 100%, можна і 101% сабраць, і 102. Таму калі раптам зойдзеце туды і убачыце, што там ужо як бы, ну... дастаткова, это не нагода не ахвяраваць. Пасля гэтага, калі праект збіраецца, МТГ рэзервацыя анансавала такую класную фішку, што Ведзьмар выходзіць у свабодны доступ для ўсіх жадаючых. То бок, калі будзе паспяховы збор гэтага праекта, то паглядзець могуць не толькі фундатары проекта, як зараз, а людзі все жадаючыя. То бок, наш праект будзе даступны для свабоднага спампоўвання, любы ахвочы можа спампаваць, там оформить подписку на Netflix, ці там по сакрэце першых 30 дзён Netflix дае бесплатно, таму паглядзець смогуць усе на халяву. Таму можна «Козелец, где моя одежда?» Так. Взяць адпачынак на месяц. А таксама, як у трэцяй... Па максімуму. Таксама, як у трэцяй серыі мацюкаюцца шахцёры. Шахцёры. Да, я памятаю, гэта... Ладно, не будем спойлерить. Я-то поглядел уже Ведьмара, и... Ну, ладно, неважно. Карацей, спасылку на крауд-кампанію вы можете знайсці на сайце talaka.org. Ну, гэта самы просты шлях. Да? Далей, натуральна, вось на старонцы з эфірам, які вы зараз глядзіце на сайце Еўрарадыё, яе можна знайсці. Ну, і гэты эфір можна паглядзець у сацыяльных сетках, дзе мы прысутнічаем. Крауд-кампанія яшчэ будзе доўжыцца 8 дзён. Наколькі я ведаю, яе можна працягнуць калі што, як бы, да, але гэта не нагода, каб адкладаць на потым сваё жаданне падтрымаць нешта беларускае. Будзем лічыць, што я прыгожа закругліў і падсумаваў. Сябры, Александр Шумскі з МТГ рэзервацыя і Павел Бычкоў з Гаварон.бай былі сёння ў студыі Еўрарадыё, эфіры Еўрарады. Дзякую вам, хлопцы, што прыйшлі. Дзякую за запрашэнне. Мы размаўлялі пра агучку фільмаў на беларускай мове. Перспектыўная справа, якую сёння ў Беларусі робяць выключна валанцёры, выключна коштам свайго вольнага і, спадзяюся, непрацоўнага часу, лічуючы, што некаторыя з іх працуюць на Еўрарадыё. Вось, але мы перашкодаў чыніць не будзем са свайго боку, і я думаю, што ўсё атрымаецца. І дзякуй. Павел Сярдло працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё.